новая учень 10 класса Ющенко Рыжик. Валентин Лучша, памяти Ивана Петровича Шемякина. Не, классики не помирают, таки их бессмертный род. Что написать не поспевают, за их дописывая народ. Бо знітоване з народом яны пройшли свое життя, отправивши все нягоды у дальний путь, у небыццё. Каб не было ні ў чым падману, каб дух бунтарскі не згасаў, старонкі полымных романаў сам Бог на вуха дыктаваў. Яны пакутвалі начамі, каб менш пакут было зямлі. Яны нястомна і адчайна да вечнай ісціны ішлі. Каб тую ісціну адкрыта сваім нашчадкам перадаць, з зямлёю злучаны блакітам над вечную зямлёй кідаць. Дзякую за ўвагу.